Пахвалены Езус Христос, прывітанне ўсім. Чарговая наша лекцыя па Евангелію ад Матвея з Нагорнай пропаведзі, гэта малітва «Ойча наш». Я спецыяльна яе трошку выдзеліў, хаця яна ідзе ў кантэксце навукі Хрыста пра малітву. Калі мы ўжо это з вами разбіралі, калі моліцеся, не будьце як крывадушнікі, не будьце як фарысеі і так далей. Вось, і ў гэтым кантэксце гучыць малітва «Ойча наш», але мне хацелася яе асобна выдзеліць, бо яна трошку часу займае. І гэта з 7 верша і да 15. 6 раздзел Матвея, 7 верш да 15. Першыя два вершы гэта ўводзіны. «Калі моліцеся, не гаварыце шмат, як язычнікі, бо яны думаюць, што ў мнагаслоўі сваім будуць пачутыя. Не будьце ж падобнымі да іх, бо ведае Айцец ваш, у чым вы маеце патрэбу раней, чым вы папросіце ў яго». Такі ўводзіны робіць Христос да малітвы «Ойча наш». І прыкметнае тое, што ракурс погляда Христовага, ён змяшчаецца на язычнікаў. Калі Христос вучыў пра пост, малітву, міластыню і казаў вучням «не будьце як фарысеі, не будьце такімі крывадушнымі, як яны», то зараз гучыць іншы кантэкст, і гэта ўжо кантэкст язычнікаў. Вельмі шмат дыспутаў ёсць у багасловаў, даследчыкаў Бібліі вакол вось гэтага 7 верша. «Калі моліцеся, не гаварыце шмат, як язычнікі». Што значыць «не гаварыце шмат, як язычнікі»? Гэта пераклад славянскай Бібліі. Дакладней, мы маем па-беларуску пераклад версіі лацінскай, заходняй, ужываецца слова «шмат». У славянскай Бібліі, у расейскай, ужываецца слова «лішняе». У гэтым сэнсе «не гаварыце лішняга». Зараз даслоўна працытую. «А малясь, не говорите лишнего, как язычники». І вакол пытання ці шмат, ці лішняга даволі шмат дыспутаў, таму што гэта слова, ужытае ў грэкі, яно рэдкае і ў прынцыпе нідзе больш у пісанні не ўжываецца. Даследчыкі звяртаюць увагу, што яно ўвогуле рэдкае, не толькі ў пісанні. У нейкага там свецкага аўтара ўжываецца гэтае слова, і скарэй у сэнсе «не балтайце», «не займайцеся пустаслоўем». Таму можна сказаць, што вось гэтая версія «не гаварыце лішняга, пустога», яна больш трапная, скарэй за ўсё будзе. «Не займайцеся пустаслоўем». Цікава, што па-рознаму разумеючы гэтае слова, можна асуджаць розных хрысціянаў, як яны моляцца. І зрэшты так адбываецца. Напрыклад, калі мы гаворым, калі моліцеся, не маліцеся там, шмат, ці не гаварыце лішняе. Праваслаўным можна сказаць, што вот это что-то за молитва такая, Господи, помилуй, которые там много-много раз повторяют. На католиков можно наехать, что яны ружанец молятся, альбо літаніі. Там «Змилуйся над нами, молися за нас». Вот, навошта так много? Протестанты, калі моляцца, можно послухать, калі поклоняются, як часто повторяют «Хвала Табе, Господи, слава Табе, поклонение» и так много-много разов. Карацей, пры жаданні цікава, што на любыя хрысціянскія канфесіі можна наехаць, вось паводле гэтага тэксту, што яны не так моляцца. Думаю, каб зразумець гэты тэкст, пра што ідзе размова, у нас няма, па-першае, прыкладаў, як маліліся язычнікі. Мы не ведаем, ніхто не запісваў ні аўдыё, ні відэо. Мінімальныя урыўкі святога пісання, як маліліся язычнікі, паказваюць, што гэта была малітва скарэй прымітыўная. Калі пакланенне габрэяў, гэта ў нейкім сэнсе мудрасць, это вышыня культуры, гэта вельмі багатыя псалмы. Нам казалі,
што ў псалмах скрытая ўся гамма чалавечых перажыванняў. Няма такіх перажыванняў, которые не былі б запісаныя ў псалмах у гэтай кнізе. І габрэі маліліся псалмамі. Гэта вышыня нейкай мудрасці Божай, чалавечай і так далей. Ось. У язычнікаў ўсё было намного прасцей. Мінімальныя прыклады, которые мы маем у Святым Пісанні, гэта памятаем, як прарок Ілля змагаўся з гэтымі прарокамі, служителямі культа Ваала, як яны цэлыя суткі калечылі сябе, нешта там прыгаючы, выкрыкваючы нейкія словы, білі сябе да крыві, і гэта яны рабілі цэлы дзень. А Ілля лётаў вакол іх і здзекваўся, смяяўся, чаму Бог вас не чуець. Вось прыклад такой прымітыўнай малітвы, назовём это так, гэтых жрцоў Ваала. Альбо ў дзеях апостальскіх ёсць момант, дзе там у апостола Паўла быў канфлікт, зараз нават можа гляну для цікавасці вам. Пачуўшы гэта, яны напоўніліся гневам і закрычалі: «Вялікая Артэміда Эфеская!» Увесь горад ахапіла хваляванне, схапіўшы спадарожнікаў Паўла, Макледонца, Гая і Арыстарха, яны ўсёй грамадой кінуліся да тэатра. Калі Павел хацеў увайсці ў натоўп, вучні не пусцілі яго. Таксама некаторыя кіраўнікі правінцыі, якія прыязна ставіліся да яго, паслалі да яго з просьбай, каб не паказваўся ў тэатры. Тым часам адны крычалі адно, другія іншыя, бо сход быў бязладны, і многія не ведалі, чаго сабраліся. Ну і так далей. Карацей, людзі сталі крычаць, яны ўвайшлі ў нейкі экстаз. Яны сталі араць вось на гэтую багіню, ужываючы імя. Да. Ну, это таксама прыклад прымітывізма. І можна дапусціць, да, што малітва язычнікаў, яна больш канцэнтравалася на такіх рэчах знешніх. Язычнікі не пакланяліся Богу жывому, яны не пакланяліся мудрасці Божай, жывой мудрасці Божай. Для іх это знешняя форма пакланення, рытуалы, чыста знешнія, не шукаючы сутнасці. Ну і да, это была такая форма, скорей, нават прымітыўная. Я б сказаў бы так, што калі людзі не шукаюць у нашыя часы Бога жывога, мы на гэты прымітывізм такой вось рэлігійнасці знешняй мы вельмі лёгка сходзім. І сапраўды у хрысціянстве, чыста па знешняму паназіраць, то часта людзі без пошукаў Бога жывога, яны мала чым адрозніваюцца ад язычнікаў. Яны ўспрымаюць усе тыя малітвы даволі забабонна, даволі так па-паганску, так нешта нават падобнае як акультна, будуць со страхам, куды што выліць, колькі разоў надо павярнуцца, колькі разоў перахрысціцца. Гэта характар язычніцтва. Уявіце сабе, што ты сустракаешся, молішся Богу жывому, і ты перажываеш, ты перад Богом пакланіўся 3 разы ці 7. Перахрысціўся так ці так. Пакланіўся надта нізка ці не надта нізка. Калі ты перад Богом жывым, на што то ўплывае? Калі няма свядомасці, што ты перад Богом жывым, што Ён жывы, ты будзеш звяртаць увагу на ўсе эти знешнія штучкі. Я думаю, што каб зразумець гэты тэкст, перад чым перасцерагае Хрыстос, трэба на гэта звярнуць увагу, што характар паганскай малітвы – гэта знешняя атрыбутыка, гэта несвядомасць таго, што ты стаіш перад Богом жывым. І менавіта адсюль вынікае гэты страх, калі хочацца Бога многімі словамі задобрыць, пераканаць яго, ўсё адно, як бы ён не пачуў. Таму што это знешняя форма, і это спецыфічная форма нейкага, не экстаза назовём, але ва всякім разе, напэўна, несвядомасць таго, што ты перад Богом жывым, што Ён цябе чуе, што Ён Отец твой, што там не надо 200 раз сказаць, Ён пачуе адразу. Я думаю, што на гэта звяртае увагу Хрыстос. Калі мы чытаем
Не будьте падобнымі да іх у 8 вершы, бо ведае Айцец ваш, у чым вы маеце патрэбу, раней, чым вы яго папросіце. Я памятаю одну такую малітву, калі была школа евангелізацыі, і мы прызывалі Святога Духа падчас праслаўлення, і я вёў гэтую малітву, і я хіба што ўжо хвілін 15-20, закрыўшы вочы, спяваючы нейкія песні, чарговы раз маліўся і казаў: прыйдзі, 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 Святы Дух. І тут я збоку, тады яшчэ прыязджалі украінцы, аніматары на гэтыя служэнні, асабліва пачаткі этой школы. І тут я збоку чую, як адна жанчына, я прызываю: прыйдзі, Святы Дух, а яна збоку чуе яе голас, яна кажа: я тут. І паўтарыла: я тут. Я не ведаю, ці яна так пажартавала, ці гэта сапраўды было такое прароцтва. Яна была прарокам, яна мела дар пазнання ад Господа. Яна такая спецыфічная была, даволі спецыфічная, так трошку нават любіў яе, але стараніўся па-свойму, пабайваючыся. Я не здзіўлюся, калі Гасподь ёй, я не пытаўся, але не здзіўлюся, калі Гасподь ёй сказаў: ідзі і скажы яму, што я тут, што не надо мяне так много ўжо прызываць. Вось, і нешта ў гэтым ёсць. Што трэба маліцца з верай, ведаючы, што ён Бог жывы, ён чуе. Альбо калі яшчэ быў у семінарыі, і Гасподь яшчэ не вызваліў мяне з маіх страхаў, я узгадваў ужо не раз, што я часта таргаваўся з Богом як Абрагам. І я казаў яму: Господи, памілуй мяне, ратуй, вызваль ад страхаў. Я баюся памыліцца, я баюся неправільныя выбары зрабіць. Я баюся пацярпець ад памылковых сваіх выбараў. І пастаянна за гэтым казаў: Господи, няхай будзе воля Твая, але я хачу вот так. Мне хочацца так, але это не супраць Цябе, няхай будзе воля Твая, але калі ласка, добры Гасподь, зразумей, мне страшна. І я з ім таргаваўся з Богом як Абрагам. І па-свойму, это шчырая была малітва, такая па-свойму дзіцячая, але гэта не была малітва веры. Это не была малітва чалавека, который мае свядомасць, што Бог цябе чуе. Гэта была малітва страхаў, неспакояў. Мне ўсё здавалася, што Бог не так мяне зразумеў, што я яму недобра высказаўся, і я яму па 10 раз тое самае гаварыў. Трошку я так, як бы это сказаць, так па-дзіцячы на это ўсё гляжу, але гэта не зрэлая малітва. І падобна, калі людзі пішуць інтэнцыі, это дзіўная рэч, такая простая, але які страх часам людзі маюць: а як эту просьбу сфармулировать, а вы мне поможите, а як записать, а это правильно ці неправильно, Всё адно, як ты прачытаеш нейкае магічнае заклінанне, і калі словамі пераблытаеш там нешта, то замест таго, каб стаць прынцэсай, ты станешся зараз жабай. Такое ўражанне складваецца, гледзячы на гэтыя страхі людскія, а як это правильно сказаць, а як это запісаць, ўсё адно як праўда, як не да Бога жывога звяртаешся, а да нейкае заклінанне, барані Бог памыліцца. Я думаю, на гэта трэба звяртаць увагу, пра што кажа Хрыстос. Сапраўды, што акцэнт на тое, што ты молішся Отцу Богу жывому, і маліся з верай, што Ён чуе, што Ён ведае. Не маліся так, як язычнікі, акцэнтуючы знешне. На гэта звярнуў бы ўвагу. Окей. Канешне, узнікае лагічнае пытанне пры гэтых жа ж вершах, як часта людзі задаюць пытанне: калі Отец Нябесны ведае, у чым вы маеце патрэбу, раней, чым яго папросім, то навошта ўвогуле прасіць, калі ён і так ведае? Часта, это лагічнае пытанне. І святы Еранім каментаваў гэтае слова, ён казаў, што мы не расказваем Богу, якія нашыя патрэбы, мы просім у яго. Это трошку іншая рэч. Яму не трэба апісваць, ён ведае гэта, але мы яго просім. Падобна, як дзеці просяць. Няўжо бацькі не ведаюць, якія патрэбы ў дзяцей? Але это нармальная рэч, што дзеці прыходзяць і просяць, бо гэта жывыя адносіны. І цікава, што
правильно, калі ўключаць логіку, што Бог усё ведае, навошта тады прасіць, ну это холодная логіка. Але заўважце, што менавіта пасля гэтых уводзінаў Христос дае малітву «Ойча наш», дзе просьбы гучаць. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, адпусці нам грахі і вызвалі нас ад зла, гучаць просьбы. Калі Бог ж і так усё ведае, і што хлеб нам трэба, і што грахі нам трэба адпусціць, і ад зла нас трэба вызваліць. Калі Бог усё ведае, навошта тады аб гэтым прасіць? І сам жа ж Христос нам падае прыклад малітвы просьбаў. Ну, таму так трэба было б глядзець на гэтыя словы, не трэба толькі логікай халоднай разважаць, навошта прасіць, Бог усё і так ведае, бо такім чынам увогуле тады у нас зносінаў не будзе з Богом. Калі ўключыць толькі такую халодную логіку. Навошта тады Бога славіць? Нашае праслаўленне, адна з малітваў у імшале, адна з прэфацый, гаворыць, нашыя гімны хвалы нічога табе Бог не дадаюць. Это правда. Богу ад таго, што мы славім Яго, яму нічога, ну што, не ведаю, амбіцыі растуць, што яму это дае? Што ён больш слаўным становіцца, пацяшае сябе, вот, што дае яму нашае праслаўленне. Падзякі нашыя, што яму даюць на самой справе, да? Калі такую халодную логіку ўключыць, тут увогуле у нас тады знікнуць усялякія адносіны з Богом, усялякае пакланенне яму. Таму думаю, што Христос, канешне, не пра гэта разважае, да? А акцэнт ставіцца на тое, што маліцеся з верай, вот, не со страхом, а молитесь с верой, что Отец ведае. Але молитесь, але просите. И у Евангелия есть прыклады, где Христос прославляе характер настырности. И той сляпы з-под Ерихона, Бартымей, который кричит: «Господи, помилуй меня». Да, хотя ему закрывают рот, и он зноў кричит: «Помилуй». Это не одиночная история. И тая удава, которая приходила до несправедливого судьи с прыповести, Христосу прыклад ставить, что она стукая. И той человек, который просит хлеба уначы, вот он приходит и добивается своего, и Христос дае прыклад. Потому что это настырность, это молитва веры. Вот. Так бы трэба было б гэтыя ўводзіны разумець. І цяпер сама малітва «Ойча наш». Это уже 8 верш. «Таму вы так молитеся. Ойча наш, который есть у небе, святися імя Твое». Увогуле малітва «Ойча наш» яна даволі сімвалічная. Некаторыя меркавалі, што Христос паколькі толькі одну малітву паказаў. В прынцыпе, мы не маем таких формулаў малітвы ніякіх больш. Некаторыя лічылі, што святыя цейцы касцёла, што ўвогуле ніякіх больш малітваў не павінна быць. Што гэта адзіная магчымая малітва. Але ўсё-таки это нейкая там група мыслителяў за этой версіяй пайшло. Думаю, больш правільна будзе лічыць, што Христос нам падае прыклад малітвы. Это прыклад 7 просьбаў. Это схема. Фундаментальная схема, некаторыя кажуць пачатковая. З малітвы «Ойча наш» вот з гэтай логікі пачынаюцца ўсе астатнія малітвы. Это ўсё адно як нейкі вобраз, як каркас такі. Думаю, што это больш адпаведнае, вот што такое малітва «Ойча наш». Першы момант – гэта звяртанне да Бога як да айца. Нехта там казаў, што гэтым хрысціянства вось асаблівае, што мы да Бога як да айца звяртаемся. Гэта неправда, таму што габрэі таксама. У Старым Запавеце ёсць малітвы, дзе Бога называюць айцом, ёсць тэксты біблійныя, которые, можа, не так, канешне, чула, як Христос. Некаторыя кажуць, што калі Христос кажа «Абба», это трэба перакласці як «татанька», «папанька». Ужо аж так габрэі не звярталіся, але ўсё-таки яны маліліся яму як айцу. І ёсць прыклады, што язычнікі таксама маліліся, улічваючы, што пакланяліся многім багам,
але ўсё адно пакланяліся Богу, стварыцелю як айцу. Таксама былі такія формы культа. Таму ў гэтым сэнсе нібыта это асаблівая малітва, але адначасна ў нейкім сэнсе не сказаць, што аж так невядома, што новае. Вось. І цікава, свяціся імя тваё. Чаму менавіта імя? Таму што каментуюць так, таму што Бог непазнаны, і мы праслаўляем імя ягонае. Гэта тое, што дадзена нам пазнаць, што прырода Божая недасягальная, а імя сваё ён нам аб'явіў. Ну, такія ёсць каментарэйцаў касцёла. Для мяне яны не надта простыя, таму што ўсё-такі імя Божае гэта і ёсць часта Гасподзь. Ну, тым не менш так каментуюць. Цікавая думка наконт свяціся. Навошта прасіць, каб ягонае імя свяцілася, калі ён і так годны хвалы і славы поўны, максімальна перапоўнены. Ад таго, што мы молімся, каб свяцілася яго імя, ён больш святым не становіцца, калі можна так сказаць. Дык вот, вельмі цікавая версія і вартая ўвагі, я шчыра кажучы, калі ўжо нават малітву «Отче наш» тую так каментаваў, я нават часам ужо прабаваў у такім напрамку маліцца. Што значыць «свяціся імя тваё»? Гэта значыць «зрабі так, Господи, каб святасць твая была сярод нас». Вот мы тут жывём у гэтым свеце, который павяз у балоце, у гэтых грахах, у этой чарнаце. Зрабі так, каб тваё святло ўвайшло ў гэты свет. Вот што значыць свяціся імя тваё. У нейкім сэнсе мне падабаецца вобраз, который мы ўжо разбіралі, калі Христос кажа «будьце святлом». У нейкім сэнсе вот мы просім, каб Гасподзь пасвяціў сярод нас і ў нас для гэтага свету. Прафесор Лопухін, каментуючы гэтыя словы, вельмі класна кажа, мне ж па душы прыйшлося. Ён кажа, калі мы Бога не пазнаём правільна, як Бога жывога, праўдзівага, калі ў нас не нараджаюцца з ім адносіны такія поўныя даверу, адносіны паміж бацькам і дзяцьмі, то мы тады не яўляем у гэты свет святасці Божай. Мы прыносім культ, правілы, традыцыі, але калі няма здаровага пазнання Бога, то мы не прыносім ягоны свет у гэты мір. Вельмі класная думка. Ну, як па мне, мяне гэта зачапіла. І я так нават стаў так трошку маліцца, кажу, Господи, вот што б я не рабіў, да, вот што б я не рабіў, зрабі так, каб імя тваё пасвяцілася. Зрабі так, каб хоць трошку праявілася нейкай святасці, святла твайго ў гэтым свеце. Вельмі класная рэч, ну, як па мне. 10 верш. Прыйдзі валадарства тваё. Дыспутаў поўна. Поўна на тэму, якое валадарства. Это ўвогуле асобная тэма, я ў гэта не акунуся, таму што это асобная тэма, што Гасподзь называе валадарствам. Габрэі і сярэднявечча адназначна, але таксама і раннія хрысціяне ўсё-такі глядзелі ў кантэксце часта палітычным. Это лёгка вось у гэтым напрамку пайсці. Валадарства Божае ўжо тут. Сведкі Іеговы вот, вераць у тое, што няма там ніякага валадарства пасля смерці, яно павінна адбыцца тут. Часам некаторыя пратэстанты ў гэтым напрамку ідуць, вот што Бог павінен уладзіць гэтае жыццё, каб яго панаванне вот тут вот ужо адбылося. Да? І многія хрысціяне так лёгка ў гэтым напрамку ідуць, і я думаю, што это непраўдзівае, канешне, таму што тое, што прапаведвае Христос, это калі я пальцам выганяю злых духаў, то сапраўды валадарства Божае сярод вас. Валадарства Божае гэта не тое, што есці і піць, але это справядлівасць, радасць, супакою Духу Святым. Ну, гэта вялікая тэма. Таму адназначна прыйдзе валадарства тваё, гэта не момант палітычны, што вот касцёл узяў уладу, папа рымскі ці не ведаю там хто
уплывае на палітыкаў, як это часта хацелася ў сярэднявечча, на каралёў, што перад намі тут сцеляцца і баяцца. Напэўна, не гэты матыў. Хрыстос увогуле ў гэтым напрамку нават не ішоў ніколі. Яго хацелі зрабіць каралём, яго хацелі. Ён адыходзіў ад такіх людзей, таму што яны не глядзелі ў гэтым правільным напрамку. Ён не пра гэта ўвогуле прапаведаваў. Ну і парадаксальна, што не зразумелі гэта і габрэі часоў Хрыста, і 2000 гадоў гэты момент мала зразумелы. Да, ўсё адно вот ёсць спакуса, што вот мы павінны стацца сілай, уплываць на гэты мір, панаваць, кіраваць. Ну, ўсё адно это такое незразуменне гэтай тэмы. Будь воля твоя, чарговая просьба гучыць, будь воля твоя, як у небе, так і на зямлі. Ну, от недзе трошку працягваецца матыў валадарства Божага, да, што гэта панаванне там і ўплыў на гэтую зямлю. Да. І тут мы маем 3 просьбы. Малітваючы наш дзеліцца на 7 просьбаў. 3 першыя просьбы адносяцца да Бога, не да патрэбаў чалавека. І вот эта вот схема, яна важная. Таму што вот гэтаму хіба што Христос хоча нас навучыць. Калі мы пачынаем Богу маліцца, патрэбы нашыя людскія заўсёды выходзяць на першы план. І мы змушаем сябе, каб, напрыклад, пачаць маліцца з таго, што Бога праславіць, ну таму што нам здаецца гэта лішняе. Яшчэ прасцей нам пачаць маліцца, прызываць Духа Святога, ну, каб праявілася сіла Божая, і ў канцы канцоў Бог зрабіў па-нашаму. Яшчэ тут вот нам ужо трошку прасцей будзе. І заўважце, што гэтую формулу, гэта каркас малітвы, который падае Христос, гэтых 7 просьбаў, першыя 3 з іх адносяцца да Бога. Гэта яго справы. А мы просім, каб ягоныя справы пайшлі добра. Вот этот вот вобраз, ён вельмі важны. Теперь 4-я просьба. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння. Пра які хлеб ідзе размова? Дыспутаў даволі шмат на гэтую тэму. Можна разумець даслоўна. Хлеб просто вот рэальны як хлеб. І можна разумець, ну, сказаў бы даслоўна, это ў сэнсе мінімалізма такога. Хлеб гэта тое, што неабходнае, каб нам выжыць. Гэта не нейкія, ну, ізлішыства. Гэта тое, каб мы з голаду не загнуліся. Это вобраз важны, да, што мы просім не аб абагачэнні, мы просім аб тым, каб мець удосталь, да, вот нейкі мінімум просто, да, каб нам пражыць. Хаця таксама некаторыя разважаюць, што гэты хлеб можна разумець і ў шырокім значэнні, проста як дабрабыт. Вот гэта наш хлеб. Мы часам кажам, я так люблю казаць, што гэта мой хлеб. Вот я прапаведваю, часам людзі ахвяры нейкія зложаць, часам там абраз нейкі зраблю, людзі там возьмуць яго. Ну, гэта мой хлеб. Да, і ў гэтым сэнсе таксама можна разумець. Ну і таму, зрэшты, слушна думаць, што это агульна тэма дабрабыта. Да. Але тут яшчэ адзін важны момант. Ідзём далей. Хлеба нашага штодзённага. Што такое штодзённы? Гэтае слово мала дзе ўжываецца ў новым запавеце. Яно даволі рэдкае і шмат праблемаў. І ёсць, як мінімум, вычытаў 3 версіі. Што значыць штодзённы? Хлеб штодзённы. Гэта значыць хлеб неабходны для нашага існавання. Больш зразумелым будзе рускі пераклад, который кажа, зараз знайду, хлеб наш насущный, дай нам на сей дзень. Што значыць насущный? Неабходимый для существования. Вось у гэтым ключы. Штодзённы не перадае вось гэтага характару. Гэта першая версія. Святы Іеранім, который
прысвяціў сваё жыццё вывучэнню пісання, жыў у Бэтлееме, вывучаючы габрэйскую мову. Это адзін з ранніх перыядаў хрысціянства. Ён тлумачыць, што вось гэтае слова насущны, што яно адпавядае габрэйскаму нейкаму там слову, не будзем грузіцца, але габрэі казалі, што гэта хлеб на заўтрашні дзень. То есть дай нам такі хлеб, каб нам пратрымаць заўтра. Але логіка такая самая. Да? Ну і трэцяя версія, мне яна ўвогуле так не асоба, это такі сэнс пераносны. Хлеб штодзённы, гэта можа быць эўхарыстыя, гэта можа быць вучэнне Езуса Хрыста, гэта можа быць увогуле ягоная прысутнасць. Мне эта версія не надта падабаецца, таму што тут можна выдумаць што заўгодна. То есть он такой даволі ўсё расплыўчатае. Прафесор Лопухін, я у асноўным ім стараюся карыстацца, у асноўным, ён цікава даволі радыкальна піша, што ні ў якім выпадку нельга вось гэтага слова, ужытае ў грэкі, я яго там не называю, ну, там і вас не грузіце сябе. І ён кажа, ні ў якім выпадку нельга яго перакладаць менавіта як штодзённы, ежедневны. Таму што ён кажа, ідзе гаворка не пра гэта, а ідзе гаворка менавіта пра тое, што неабходна зараз, а не на перспектыву. Ну, сумна, што менавіта беларускі пераклад і традыцыя каталіцкая ужывае вот это вот паняцце штодзённы, да, а не вот насущны як неабходнае для существавання сёння. Да? Разумеем, якая розніца. Цікава заўважце, што вось гэтае слово штодзённы нават пярэчыць далейшай логікі. Хлеб штодзённы дай нам сёння. Вот што значыць штодзённы? Это значыць на сёння, на заўтра, на паслязаўтра, праз нядзелю. А тады якая логіка дай нам сёння? Тады вот проста нешта нават не сходзіцца. Да? Калі дай нам сёння, то ён ужо не штодзённы. Это той, который на сёння. Вось пра што Лопухін і піша, да, што вот это вот пераклад штодзённы, ён не адпавядае рэчаіснасці. І ўвогуле гэтая логіка, бачыце, я вам трошку мучаю вас, да, і сябе, і вас, гэтымі перакладамі, а яна нешта важнае паказвае. Яна паказвае спосаб мышлення Хрыста, навучыцца верыць Отцу. Это вельмі страшная для нас рэч. Наш арганізм працівіцца, упіраецца. Не здзіўляюся, што так шмат канфліктаў з гэтымі перакладамі, таму што нам хочацца, каб быць трошку незалежнымі. Нам хочацца, каб Бог нам не на штодзень даваў, а трошку на перспектыву, наперад, на тыдзень, на год, на старасць, на пенсію, каб у нас амбары былі, куды мы паскладваем сялякія нашыя штучкі. Каб у нас такі вось нейкая, кажам, падушка безопасности была. Вот гэтага нам хочацца. Таму нам вот усе гэтыя матывы, што Божа, задбай пра мяне сёння, яны нам не падабаюцца. Нам хочацца задбай пра мяне і на месяц, і на год наперад. Да, это такі, непростая рэч. І адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І адразу скажу кантэкст такі трошку беларускі. Калі перакладалі на беларускую мову, у 90-е годы ўжо, калі выходзілі малітвы, імшал і так далей, у нас версія была «І адпусці нам грахі нашыя, не правіны». Калі не памыляюся, то святой памяці кардынал Казімір Свёнтак, хіба што ён найбольш паўплываў, каб замест грахоў было правіны. Логіка якая была? Таму што мы грахі нікому не адпусцім. І адпусці нам грахі нашыя, як і мы адпускаем. Каму мы можам грахі адпусціць? І кардынал вот так вот, мне здаецца, што так было з таго, што я чуў, што настайваў на тым, каб вот Бог адпускае нам грахі, а мы прабачаем правіны. Я не такі даследчык пісання, каб сказаць, правільная гэтая логіка была ці не, мне падаецца, што не.
што не надта па-чалавечына зразумелае, у плане вот даследавання слова, магчыма, што і не. Вот. Што тут яшчэ важнае? Адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І далей гучыць матыў, калі вы не будете адпускаць, это 14 верш, людям правіны іхнія, то і Отец ваш Нябесны, калі вы будете адпускаць людям правіны іхнія, то Отец ваш Нябесны адпусціць вам, а калі не будете адпускаць людям, то і Отец ваш не адпусціць вам правінаў вашых. Это 15 верш. Цікава, што даследчыкі Бібліі не так шмат на гэта звяртаюць увагу, ну просто звяртаюць як факт. Мы просім Бога прабач нам грахі, і мы прабачаем грахі іншым. Да? Але да гэтага моманту шмат каментароў будуць мець людзі, звязаныя з малітвай заступніцтва, той, хто паслугоўвае экзарцызмам, той, хто паслугоўвае малітвай вызвалення, асяроддзя вось такіх экзарцыстаў і з руху адновы харызматычнай, таму што ёсць шмат гісторый, калі людзі, не прабачаючы, яны знаходзяцца пад уплывай зла. Такая форма уплыву ці іншая. Я некалі чуў такую гісторыю. Распавядалі з жахам гэтую гісторыю, калі на Ўкраіне ў кляштары прыйшла кандыдатка, можа ў пастуляце яна была, можа ў навіцыяце, аказалася, што она апантаная, доўга за яе маліліся, ніяк не маглі выгнаць злога духа, пакуль не аказалася, Гасподзь это паказаў, хаця яна спавядалася, да камуніі прыступала, і Гасподзь гэта паказаў неяк у малітве тым, хто маліўся. Сёстры ў шоку, канешне, былі, што апантаныя ў кляштары, вось, хаця ўсё пабожна знешне выглядае, і аказалася, што яна не прабачыла некаму. Яна, ну, в прынцыпе, жывучы ў такім непрабачэнні, тады выходзіць, што это святатацтва, бо, ну, грахі ты вызнаеш, нема, так што ты вызнаеш 9 грахоў, а адзін астаўся, бо ты яго нават не назваў. То есть тут уже тады, ну, комплексна праблема шла. Вось, але факт той, што ў малітве Гасподь паказаў, што яна не прабачыла, і тады, калі яна прабачыла, вот, ад усяго сэрца благаславіла сваіх абідчыкаў, тады выгналі злога духа. Я памятаю, з жахам слухаў гэтую гісторыю, і такія гісторыі не адзіночныя. Таму тут вопыт такі, сказаў бы, нават не тэалагічны, а духоўны, і шмат людзей на это звяртае ўвагу, што калі мы не прабачаем, то мы пад уплывам зла, і д'ябал можа карыстацца такім ці іншым чынам намі. І бачым вот логіку Христовую, прабач нам грахі, бо і мы прабачаем. Калі вы не прабачаеце, і Отец вам не прабачыць. Прамая сувязь. Это вельмі сур'ёзны момант. І 13 верш, гэта ўжо ідзе, ну, прадапошняя і апошняя будзе просьба, 6 і 7. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Не так даўно папа рымскі, папа Францішак, афіцыйна змяніў тэкст малітвы «Отче наш». Прыляцела гэта як даволі такой сенсацыяй па свеце, ў мас-медыях. Цікава, што ў Беларусі нават мала хто гэта ведае, не надта гэта неяк і прагучала. Можа таму, што цяжка мяняць тэксты малітваў, да которых мы прызвычаіліся. Што памяняў папа? Многія даследчыкі Бібліі паказваюць, да, што Бог не ўводзіць у спакусу на знішчэнне. Што як бы папа скарэй пайшоў за недаслоўным тлумачэннем, а за логікай. Многія айцы касцёла, каментуючы гэты тэкст, яны паказвалі логіку такую, як трэба разумець гэтыя словы. Напрыклад, там Ефімій Зігавін пісаў: «Не попускай, чтобы мы были искушаемы. Не допускай, Боже, каб зло нас знішчыла, каб зло нас спакусіла». Ось. У апостола Якуба гучаць словы: «Падчас выпрабавання
Няхай ніхто не кажа, што Бог выпрабоўвае яго, таму што Бога нельга выпрабаваць злом, і сам ён не выпрабоўвае нікога. І падобна, это быў першы раздзел паслання Якуба, 13 верш, і ў тым жа ж першым раздзеле, другім вершы, чытаем: «Браты мае, калі трапляеце ў разнастайныя выпрабаванні, з вялікай радасцю прымайце іх. Бо ведаеце, што выпрабаванне вашай веры нараджае цярплівасць, а цярплівасць няхай будзе дасканалая». Рускі пераклад нам будзе больш зразумела, пра што ідзе размова. Тут у кантэксце выпрабавання. Беларускі пераклад нам гаворыць пра сэнс. Ён паказвае сэнс, што гэта выпрабаванне. Але слово, которое уживается, вось русский переклад больше дословно будет тлумачить. «С великой радостью принимайте, братья мои, когда впадаете в разные искушения, зная, что испытание вашей веры производит терпение. Терпение же должно иметь совершенное действие». Это был первый раздел, верш 2, 4. И той же первый раздел, 13 верш, як по-русски гучить. 12-13 верш. «Блажен человек, который переносит искушение, потому что, быв испытан, он получит венец жизни, который обещал Господь любящим его. В искушении никто не говори: Бог меня искушает, потому что Бог не искушается злом и сам не искушает никого. Но каждый искушается, увлекаясь и обольщаясь собственной похотью». Окей, хопіць нам. Рускі пераклад у нейкім сэнсе больш дакладны, таму што ён ужывае гэтае слово «іскушаць». Беларускі звяртае ўвагу на сэнс. Як трэба разумець? Я гэтую тэму тлумачу такім чынам, што Бог нас выпрабоўвае на добро. У выніку, як апостол Якуб кажа, калі ад Бога выпрабавання, то трэба радавацца, таму што то ёсць рост веры. Бог так выпрабоўваў Абрагама. Даслоўна там так напісана, што Бог іскушал Авраама. Таму што это быў рост веры, у іх павінны нарадзіцца сур'ёзныя адносіны. Бог выпрабоўвае яго як маладога салдата, который павінен прайсці сваю школу. І так Бог выпрабоўвае многіх праведнікаў, але для добра ў перспектыве. Вось у гэтым сэнсе Бог выпрабоўвае. Апосталы, не апосталы, а айцы касцёла, каментуючы, ёсць такі цікавы тэкст у Апакаліпсе: «Раю табе набыць у мяне золата, ачышчанае ў агні». Апосталы, даруйце, айцы касцёла казалі, што такое золата, ачышчанае ў агні, чаму Бог раіць: «Набудзь у мяне, прыдбай у мяне золата, ачышчанае ў агні». І айцы касцёла казалі, гэта вера, которая прайшла праз выпрабаванне, она ачысцілася ад прымесяў, огонь выпаліў, сталь, астроўскі камунізм, там, да, как закалялась сталь. Золото, сталь, железо очищается в огне. Вот так вот робить Бог на добро. Д'ябол, калі іскушае, да, ён іскушае на смерць, каб знішчыць. Вось, але Святое Пісанне часто будзе ўжываць тое самае слово, вельмі падобнае паняцце. І вось менавіта, трошку неразберыха ў гэтым ёсць, да, таму людзі баяцца нават этой просьбы як-то і не ўводзь нас у спакусу, што Бог уводзіць нас у спакусу, да. Але так трэба было б разумець, да, што, думаю, больш правільна, вот як Якуб кажа, разважае апостол Якуб, што, калі выпрабоўваеш, то выпрабоўвай нас так, каб гэта нас не знішчыла, каб мы не патапіліся, каб мы прайшлі праз гэтае выпрабаванне. Вось такія матывы недзе там нам гучаць. І на гэтым нашая молитва потихоньку сканчваецца. Яшчэ адзін эпізод важны. Нехта з вас можа нават гэтага і не ведае, ці не звяртаў увагу, што молитва «Ойча наш», зараз зноў я рускую версію адкрыю, што молитва «Ойча наш» у рускай синодальнай Бібліі
Зараз мы глянем. Хвилинку. Сканчивается поклонением. 13 верш. «И не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое есть царство, и сила, и слава во веки. Аминь». Так сканчивается у русской синодальной Библии. И таких слов нема у белорусским перекладе. Мы чуем: «И не уводь нас у спокусу, а избав нас от злого». Все. Сканчивается. Пачынаецца, калі вы будете отпускать людям правіны іхнія і так далей. Карацей, праслаўлення Бога ў беларускім перакладзе няма. Зноў ж, это пытанне розных тэкстаў. Некаторыя, там пачытаў розных даследаванняў, некаторыя кажуць, што 100% праслаўлення такое павінна быць, яно ёсць. Некаторыя кажуць, што яно дададзена пазней. Калі хто з вас чуў, як моляцца пратэстанты, калі ўжываюць малітву «Отче наш», яны ўжываюць вот з этой формай праслаўлення. Я, калі маліўся з пратэстантамі ў турме, доўга да гэтага не мог прывыкнуць, што яны моляцца «Отче наш», заканчваючы вось гэтым праслаўленнем, таму што ў нас яго няма, мне шкада. У некаторых тэкстах літургічных, у некаторых рытуалах, то гэтая малітва ёсць. У наших каталіцкіх, у некаторых рытуалах ёсць. Але ў самой малітве, вось, на жаль, гэтых сказ прапушчаны. Бо Твоё сіла і слава і валадарства. І на гэтым мы, дарагія, сканчваем гэты каментар да малітвы «Отче наш». Пахвалёны Езус Христос.